Я Микита Мелкозер, это Миша Ильин. Это новый сезон передачи «Мова на ново». Дякую, что вы с нами. И поехали. Я хочу тебе помечевать со старта с тем, что у тебя вышел концерт. Ну так, 2 месяца тому. Да, 2 месяца тому, но у нас не было магчымасці гэта абмеркаваць. Наколькі ты собой задаволены? 9 з 10. Патлумач чаму? Ну, я агулам задаволены тым, што гэта ўжо адбылося, таму што все ж таки тыя жарты, якія там я распавядаю, гэта такі бэст апошніх месяцаў, можа нават сказаць, году. І просто калі я іх там уже паліраваў апошні год, прыходзілася там ледзь не на кожным мерапрыемстве распавядаць гэтыя адныя і тыя жарты, але нарэшце вось з'явілася магчымасць вось выпусціць гэта і больш да гэтых жартаў не павяртацца, то бок уже выпусціць іх у вольнае сеціва, і хай яны ўжо самі там жывуць. Я набыў маці квіток, яна пашла на канцэрт Гудстава. Мяне вельмі забаўляе сам факт, што маці у пятніцу ўвечары пайшла на канцэрт гурта, які грае пэган метал, то бок на канцэрт паганцаў, язычнікаў. А ў нядзелю пайшла ў касцёл. Пасля канцэрту я ёй тэлефаную запытацца, як прайшло. Яна кажа: "Блін, мне вельмі спадабалася, было вельмі крута. У зале былі адныя беларусы. Там мы крычалі «Жыве Беларусь», там луналі бел-чырвона-белыя сцягі, паміж намі была такая еднасць". Я кажу: "Добра, а музыка табе як?" Маці кажа: "Я не ведаю, я ў берушах была". Галоўнае, што табе спадабалася. Я так лічу. Патлумач мне, ласка, што это за праца? Дзеля таго, каб выпусціць матэрыялы прыблізна там на 50 хвілін гадзіну, як ты жыў да таго? Хадзіў на працу, якая прыносіць грошы і дазваляе жыць у Варшаве. Ну, гэта стандартная, звычайная праца коміка. Тут хадзіць на адкрытыя мікрафоны, то бок раз на тыдзень, 2 разы на тыдзень спрабаваць правяраць гэтыя жарты, паліраваць іх. Пазней, там, калі ўжо там набярэцца нейкі такі базіс, якога там, не ведаю, паўгадзіны ці гадзіна, ты з гэтым матэрыялам, каб не распавядаць тое ж самае толькі ў Варшаве, едзеш па іншым гарадах, каб распавядаць тое ж самае, але ўжо іншым жыхарам іншых гарадоў. І вось так вось неяк паліруеш і цягам, не ведаю. Ну, гэты мой апошні канцэрт, гэта, здаецца, праца такога плюс-мінус года паўтара, і вось так яно назапасілася, і ты пазней ужо гэта все выпускаеш. Калі б ты ацэньваў з гэтага пункта гледзячы сябе, у якой ты зараз гумарыстычнай форме? Слухай, зараз у мяне, што тычыцца такога беларускамоўнага стендапа, у мяне такі пэўны адпачынак. Ось я ўжо запісаў гэты матэрыял, зараз так пачынаю толькі вось напрацоўваць нейкія там новыя жарты па-беларуску. Ну, зараз я сканцэнтраваўся над польскімі жартамі, тому што я ўжо недзе год спрабую выступаць па-польску. Я вось вырашыў, што зараз вось пакуль у мяне ёсць такі адпачынак перазагрузіцца ад беларускіх жартаў, вось я зараз падмацоўваю сябе ў польскіх жартах. Калі ты сядзіш і абіраеш мову жарта, на якім ты будзеш працаваць, я не ведаю, там нейкае натхненне прыходзіць, і гэты струмень цябе накіроўвае. Ці ёсць сумнеў наконт таго, што Міш, а можа лепей мы па-руску гэта все зробім? Людзі адрэагуюць, будзе больш рэакцый сапраўды, ці не? Ну, слухай, я не выступаю па-руску ўжо амаль 3 гады. Ну, просто тут няма так нейкай такой, не ведаю, можа, русафобскай пазіцыі. У той момант, калі ты вырашаў, ну, зразумела, з чым гэта все звязана, у тебя было такое, што как бы і так 3 чалавека засталося, да, на гэты беларускі YouTube, а тут яшчэ і мову мы свідчым. А ці былі нейкія сумневы? Сумневу не было, тому што, ну, слухай, у меня такая пазіцыя па жыцці, можна вам філасофію назваць. Я спрабую не займацца па жыцці рэчамі, якія мне не даспадобы, альбо максімальна іх зменшыць гэтыя рэчы. Просто ў пэўны момант мне стала не даспадобы выступаць па-руску. Тут там не скажу, што там нейкія там трыггеры былі моцныя, ці там яшчэ што-небудзь. Ну, просто нейкі мой унутраны Зенон Пазняк кажа, што, ну, не трэба так рабіць. Мне просто гэта стала не даспадобы, тому я гэта як бы не раблю. Навошта не тое, што я там зараз там кідаю камень у іншых комікаў, якія выступаюць па-руску, ну, ні ў якім разе. Але, ну, просто я для сябе не бачу сэнсу выступаць па-руску, тому што, ну, слухай, я не настолькі там паспяховы комік, каб там, ну, там нейкая пераход там выключна на беларускую, каб там нейк адкінула ад мяне там пэўную частку аўдыторыі. То бок я ўсё роўна... Ты раней збіраў там 5000, да, зале, а цяпер стала 1000. Ну так, раней збіраў 5, і зараз збіраю 5. Чалавек. Так. І мяне гэта цалкам задавальняе. А вы ведаеце гэткае беларускае слоўца як спанатрыць? Калі ведаеце, то я раю вам ужываць яго часцей. Калі ж не чулі пра яго, то варта вывучыць.
Гэты каларытны дзеяслоў узбагаціць вашае маўленне і зробіць яго больш яскравым. Дык а што гэта такое спанатрыць? А слоўца мае шмат значэнняў і дакладна вам прыдасца. Па-першае, спанатрыць гэта скеміць, сцяміць, змікіціць, расшалопаць ці даўмецца, агулам зразумець. Я даўно спанатрыў, як важна самаўдасканальвацца. Па-другое, спанатрыць гэта і набыць, прыдбаць. Тэкля спанатрыла сабе новыя чаравічкі. А я не ведаю, што спанатрыць сябру на дзень нараджэння. Па-трэцяе, гэты дзеяслоў можа абазначаць і прывыкнуць, прызвычаіцца, унадзіцца нешта рабіць. Да прыкладу, мышы спанатрылі лазіць у камору па семачкі. А я спанатрыў купляць свежыя булачкі кожнага ранку. Па-чацвёртае, спанатрыць гэта таксама заўважыць. А ён спанатрыў, дзе была кладка праз рэчку. Па-пятае, спанатрыць гэта і вынюхаць. Адчуць карысць, а злодзей спанатрыў, у якім доме можна пажывіцца. А ён спанатрыў быць ветлівым, бо праз гэта яго лічылі разумнейшым. Мовазнаўца Лявон Маліноўскі заўважае, што спанатрыць гэта знайсці тое, што было схавана або не відно. Тут можна параўнаць з расейскім «абнаружыць». Шукаў шкарпэтку па ўсёй кватэры, аж урэшце спанатрыў пад ложкам. На думку Лявона Маліноўскага, гэтае слова найлепей пасуе на пераклад архімедавага воклічу «гэўрыка» – «спанатрыў». А якое ж паходжанне гэтага прыдатнага слоўца? Вы не паверыце, але яго выводзяць ад лацінскага дзеяслова «пенетраре» – «пранікаць», «дасягаць», «урывацца». Магчыма, слоўца пайшло ў народ ад шкаляроў, якія ў калегіях каталіцкіх манаскіх ордэнаў нахапаліся лаціны і, пэўна, выхваляліся сваімі ведамі перад родзічамі ды аднагодкамі. Шаноўныя сябры, спанатрыце, калі ласка, як важна вывучаць і паглыбляць веды пра родную мову. Наколькі цяжка табе было пераходзіць, калі ты пачаў першыя разы выступаць па-беларуску? Што адбывалася, не ведаю? Ты перакладаў там в Белазарі ці яшчэ што-небудзь? Шчыра кажучы, я не прыгадаю, каб у меня такога нейкія праблемы былі. Ну, таму што ўсё ж такі я працую ў беларускамоўным медыа, і як бы у мяне такое, як бы беларуская мова прысутнічае ўвесь час у жыцці. То бок для мяне такіх праблем не было, насамрэч. І нават ужо, калі гэта адбылося, ну, такое паступова было, калі там не было такого адразу, што там пачаў жартаваць па-беларуску і ўжо адмовіўся ад рускамоўных жартаў ці ад выступаў па-руску. Все роўно в нейкі момант там ужо пачаў просто ўжо наўпрост не проста перакладаць жарты там з рускай, якія ў меня былі на беларускую, а ўжо пачаў як бы адразу пісаць жарты па-беларуску. І ўжо нават калі там яшчэ не працяглы час, там некалькі месяцаў выступаў па-руску, то распавядаў жарты па-руску, якія першапачаткова былі напісаны па-беларуску, але ўжо пазней перакладзены. Ну і все роўна там не было такой працы, што там сядаў і перакладаў. Там вельмі часта гэта было, што просто выходзіш, нават калі ця ўжо там нейкі быў стары жарт напісаны па-руску, што я яго фактычна перакладаў на сцэне. Ну, то бок, ну, там плюс-мінус ведаў, што можа сустрэцца нейкае слово, якое там нейкі выраз, які там немагчыма перакласці. Тады ўжо яго не казаў. Пакуль я памятаю, скажы мне, пытанне, якое задаю всем беларускім комікам. Наколькі гэта, я не ведаю, не ганебна, але адэкватна і нармалёва, што першы, сапраўды вялікі, з добрымі праглядамі беларускамоўны прадукт зрабіў Талыш. Ведаеце, я 14 гадоў вывучаў беларускую мову і ніколі не ўжываў. Разумееце, а гэта не латынь. Я яе ніколі не вывучаў, я думаю, я што, дурны? 14 гадоў сапсаваць? Трэба манетызаваць. Слухай, ну, талыш, не талыш, все роўна, як бы, гэта у ідрака пашпарт беларускі. Я не ведаю, там, колькі засталося гэтаму пашпарту. Ну, все роўна, ідрак — гэта такі чалавек з беларускага асяроддзя, як там не круці. Все роўна, там, ідракам, ну, можа, не этнічна, але беларусам можна назваць. Каб вы не думалі, што мы занимаемся чысцінёй крыві, ні ў якім выпадку. Ну так, але все роўна,
тут нейкага такога, шчыра сказаць, здзіўлення, калі Драг гэта зрабіў, у мяне там асабліва і не было. Ведаючы гэтага чалавека, ведаючы, як ён любіць розныя такія эксперыменты, нават такія нейкія такія правакацыі ў добрым сэнсе. Гэта быў вельмі круты такі крок. Так, вось, таму вырашыў рабіць беларускамоўны канцэрт. Па-першае, манетызаваць, па-другое, расказаць усім, што я ведаю, хто беларус, а хто не беларус. І яшчэ, каб просто было дзіўна. Вы разумееце, усе комікі з'язджаюць з Расіі і пачынаюць выступаць на ангельскай мове. А я пачынаю займацца беларускамоўным стендапам. Ці, як скажуць у Расіі, пачынаю займацца нацызмам. Я хочу, каб быў сюжэт на тэлебачанні расійскам пра беларускага нацыста і Драка Мірзалізадэ. Ведаеш, часам хочацца шчыра пажыць вось такім жыццём коміка, які займаецца выключна камедыяй, нават калі справа тычыцца, не ведаю, там просто арганізацыяй мерапрыемства, потому что, ведаеш, калі ты там комік у эміграцыі там майго ўзроўню і ты перасоўваеш крэслы, уключаеш святло ў зале. Так, ты дамаўляешся з усімі там, не ведаю, арганізатарамі на месцы, плануеш цалкам свой маршрут. Все косякі, твае косякі, так? І нават часам бывае, што ты там на квітках стаіш, правяраеш, тому гэта такая праца і жнец і швец, як бы. Слухай, а патлумач мне, каласка, місію гэтага ўсяго. Дзеля чаго табе гэта? Есть же, ты сам сказал, есть сур'ёзная дарослая праца, за якую плацяць грошы. Слухай, у кожнага сваё ёсць нейкія свае хобі. Свае мінусы, так? Свае мінусы. Слухай, гэта хобі, якое як бы прыносіць задавальненне. Выключна дзеля вось гэтых дафамінаў, якія там атрымліваеш, што там. Ёсць нейкае месіянства наконт таго, што ты развіваеш беларускамоўную камедыю? Тут месіянства ёсць, дакладна. То бок я... Тому што, плёну няма. Фінансавага плёну няма. Я нават калі цалкам для сябе вырашыў выступаць па-беларуску, у меня было разуменне, што як бы грошай не будзе. Працовачка зачынена, так? Так. Не скажу, што і так шмат зарабляў, але як бы ўсё роўна для мяне гэта як бы робіцца не дзеля грошай. Такая пэўная місія ёсць, просто заўсёды прыемна бачыць, калі там, не ведаю, выходзіць гутаркі ці мой канцэрт, пачытаць там каментары, якія нават не звязаныя з гумарам, там, окей, там могуць там напісаць там добра, класныя жарты былі, але ўсё роўна нават прыемна пачытаць нават вось гэтыя стандартныя, класічныя каменты пра тое, што там дзякуй за мову. І наколькі б яны банальны не былі б, але ўсё роўна гэта прыемна. Ты разумееш, што ёсць людзі, для якіх, ўсё ж такі гэта нешта адзначыць. Калі казаць, не ведаю, пра беларускіх комікаў, каго б ты назваў? Калежанцы, я ўжо адказваў, мы тады, правда, рабілі топ-1, гэта быў і Драг. Дагэтуль застаецца, зараз, в прынцыпе, тое комік, які вельмі шмат выступае, і калі вы там жывеце ў Варшаве, ёсць магчымасць яго паглядзець, такая магчымасць ёсць заўсёды, тому што там мерапрыемстваў з ім вельмі шмат, і гэта Паша Крывец, комік вельмі добрага ўзроўню і як бы таксама з такім бэкграундам, які дазволіў яму добра развіцца. Каго яшчэ магу параіць? Ты назваў усіх сваіх сябрушкоў па гутаркам, наколькі я разумею. І Драг, Паша. Окей, давай не па гутарках. Вельмі недаацэнены комік, таксама мой сябрушок, Антон Дзюбайла, які таксама робіць добра. Я ўвогуле зразумеў, ведаеце, што мой першы ў жыцці пацалунак быў з Ефрасіняй Полацкай. Як з Ефрасіняй Полацкай? З машамі. Не то, што мы з машамі шпацаравалі па парку, узнікла пауза романтычная, не. Нас з дзяцтва вазілі на экскурсію ў Полацк. Згодна, так сабе. Але мы раслі ў вёсцы, разумееце, нам каждая заправка Лас-Вегасам падавалася ў той час, разумееце. І нас прывозяць Полацк, у гэты манастыр, царкву, і кажуць, цалуйце. А мне зусім не хацелася гэтага рабіць. Каб вы разумелі, я не любіў цалаваць бабулю пры сустрэчы. А яна на 837 гадоў маладзейшая была. Окей, я зразумеў прыблізна шлях да беларускай камедыі. Калі зараз ты спрабуеш рабіць польскамоўную камедыю, а з чым ты сутыкаешся? У чым, я не ведаю, розніца беларускага, напрыклад, гледача і польскага?
Ну, поляки по зразумелых прычынах не настолькі зашуганы народ. Зараз не хочется там абразіць беларусаў, але ну, все ж таки у беларусаў есть такая рыса, як неэмацыйнасць. Я не ведаю, гэта ўжо такое не гістарычна так сталася, ці гэта такая практыка апошніх гадоў, калі там людзі там першыя спачатку жылі пры дыктатуры, трэба не было так неяк так не ведаю, страшна, можа нават знаходзішся ў Беларусі яшчэ такія добрыя часы, напрыклад, там смяцца з Лукашэнкі, такія, а з гэтага можна смяцца ці не? Мне тэлефануе знаёмы вядоўца, у яго там праходзіў карпаратыў, ён кажа: Міхась, у мяне проста цяпер ідзе карпаратыў, вось з-за гэтага дрэннага надвор'я не ўсе артысты паспяваюць даехаць, у меня там абламваецца праграма, можешь, калі ласачка, прыехаць, выступіць літаральна 5 хвілін, плачу $15. Я такі: сур'ёзна? Ты хочаш, каб я дзеля $15 паехаў у іншы канец горада? Дыктуй адрас. Ну, я толькі пачынаў, гэта для мяне былі велізарныя грошы. І я еду туды на месца, і сапраўды вельмі дрэннае надвор'е, я сам спазняюся, там ледзь-ледзь прыязджаю ў час. Я прыходжу, ён мяне сустракае, кажа: вось, Міхась, зараз выйшла спявачка, 3 хвіліны яна сканчае сваю песню, і выходзіш ты. Я кажу: окей, няма праблемы. Ён кажа: толькі ёсць адна невялічкая просьба да цябе. Калі ласачка, не жартуй пра Лукашэнку. Я такі: а што здарылася? Там у гасцініцы Бух, у рэстаране Лукашэнка? Ён такі: не, там няма Лукашэнкі, проста гэта карпаратыў супрацоўнікаў аддзелу крымінальнага вышуку Ленінскага РАУС горада Брэста. Калі ласка, не жартуй пра Лукашэнку. І часам здаецца, што нават людзі, якія ўжо з'ехалі, ўжо знаходзяцца ў такой пэўнай бяспецы, все роўна нейкія флэшбэкі ловяць з таго жыцця, все роўна неяк пераймаюцца. Ну, гэта нават па мерапрыемствах часам бачна. Я не памятаю, ну, часам бывалі такія выпадкі, нават там у дырект мне хтосьці там напіша, там типа: слухайце, у вас там на мерапрыемстве будуць здымкі праходзіць, таму што вось мы не хацім у кадр патрапіць, таму што нам яшчэ ў Беларусь ехаць, таму што ну, все роўна такая вось пэўная такая бытавая параноя ў людзей прысутнічае, і гэта часам ну, сапраўды неяк так трошачкі адлюстроўваецца на вось іх рэакцыі. Таму што калі там выступаеш перад палякамі, нават калі там выступаеш перад украінцамі, ну, ты выступаеш ну, на зусім іншую публіку. То бок там заўсёды ось дэцыбелаў значна больш. Хаця распавядаеш ну, фактычна тыя ж самыя жарты. Слухай, не трэба забываць, што ты адна з топ-зорак беларускага цюцера. Ты ўспрымаеш гэта як сваю звычку, што гэта проста нейкі там працяг твоей рэфлексіі, што табе трэба ее как-то аформіць у нейкія словы. Ці не ведаю, як трэніроўку да гумара. Твиттер. З апошняга, што Святлане Ціхановскай перадалі $15 000. Яна іх накіруе на дапамогу ЗСУ, атрымоўваецца, што Лукашенко спансуе ЗСУ. Ну, у тебе было больш это элегантна все выражана. Ну, вядома. Дадаш скріншот. Добре. Пэўная звычка таксама ў тым ліку, хаця ну, Твіттеру ў свой час трэба вельмі падзякаваць, таму што ну, мне падаецца, што вось мой такі ён даў мне ну, пэўны час такі вялікі буст там, ось, для маіх стендапаў. Але ну, зараз гэта ўжо не тая соцсетка, на жаль, якая... Няма таго, што раньш было. Ну, так, вядома. Таму што ўжо там, па-першае, усе вядомыя твітарскія, яны ўжо все экстрэмісты, нават там менш вядомыя, таму зразумела, што такая аўдыторыя з Беларусі, ну, не ўсе вядома, але такая адвалілася. Там бачны па праглядах і ўсё астатняе. То бок няма такога, што там, ну, не ведаю, як 5 там, год таму, што там ледзь не кожны дзень я там штосьці пісаў, там зараз там 2-3 жарты на тыдзень магу напісаць. Ну, все роўна такая пэўная кам'юніці застаецца там такое. Слухай, я не ўспрымаю там сабе там ужо зараз як такі вось як чалавек Твіттера, які там часам выступае са стендапам. Ну, Твіттер застаўся як такі яшчэ адзін з інструментаў, які можна там часам выкарыстаць для гумару, хаця ну зараз гэтых інструментаў ужо ў маім жыцці некалькі, там не ведаю, там гэта нейкія могуць быць рылзы, гэта могуць быць проста стендапы жывыя, ну гэта можа быць там удзел у гумарыстычных праектах, такія як у гутаркі. Міша только что прорекламовал все свои проекты и все свои соцсетки. Я разбиваю четвертую стену. Это новый сезон передачи «Мова на Нова». Я Витя Шукилович. И сегодня у нас кадры Миши Лин. Дякую, что вы с нами. Подпишитесь, пожалуйста, на Мишу. И любите белорусскую мову. Дякую.